Вырастили больше за 20 тысяч тонн бульбы для вытворчасці чипсаў. А валовый збор збожжавых, зернебабовых, кукурузы и рапсу перавысіў 1,38 мільёнаў тонн. Ураджайнасць бульбы сёлета 313 центнераў з гектара, што больш за леташні ўзровень на 100 центнераў з гектара. Самыя высокія вынікі ў філіяла Дубрава Агра і Тихинич. Будакашалёўскі, Рагачоўскі і Кармянскі раёны забяспечылі больш за палову ўсяго абласнога ўраджаю бульбы. Рэкардсменам па ўраджайнасці капусты і буракоў стала Брылёва, дзе сабралі 1456 і 790 центнераў з гектара. Фермерская гаспадарка Михаила Шруба па ўраджайнасці морквы 800 центнераў з гектара. Гэтыя паказчыкі лепшыя ў вобласці. Усяго 19,7 тысяч тонн бульбы, капусты, буракоў, морквы, цыбулі і яблыкаў. Іх захаванасць, а такім чынам і харчовую бяспеку рэгіёну у міжсезонне забяспечваюць 20 арганізацый.